Доброй раніцы. Сёння нядзеля, прыехалі ў касцёл да святой імшу. Можна выправіць толькі ў тым выпадку, калі яна заўважальная і калі чалавек Езус не губляў надзеі адносна сваіх вучняў. Ён цярпліва чакаў, калі яны сапраўды пачуюць яго словы, калі зразумеюць ягоныя чыны. Езус на ўласным прыкладзе заклікаў сваіх вучняў да велікадушнасці і ахвярнасці, рабіў рознага тыпу, часам востра крытыкаваў вучняў дзеля іх дабра. Інакш кажучы, Езус займаўся іх выхаваннем. Праз гэта ён жадаў адкрыць сваім вучням вочы на праўду аб сапраўднай велічы чалавека, на тое, што гэтая веліч не вымірае, але калі перажылі вучні таямніцу крыжа, здраду і адкідванне свайго настаўніка, урэшце калі зведалі трагедыю яго смерці, тады ўсё гэта крыху ахалодзіла нездаровае спаборніцтва за першае месца сярод 12. Аўтар Евангелія адзначае адзін вельмі важны момант адносна пагоні за першым месцам, памылковым імкненнем усялякім коштам быць вялікім і значным. Езус узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае». Молимся за святого Отца, каб яго аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і добра. Цябе просім.
молімося за військовців, каб, виконуючи свій обов'язок перед родиною, не забивалися про свої релігійні обов'язки. Тебе просимо. Молимся за нас, тут собраних, как наша вера все больше подсовывалась и приносила тривалый